Якое слова не разумее Лукашенко? Што за жарты ён жартуе, а таксама якую адказную працу атрымала яго нявестка? Вітаем, сябры! Гэта наша ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Падобна, што стала дакладна вядома, калі ў Беларусі пройдуць прэзідэнцкія выбары і як Лукашенко збіраецца святкаваць сваю перамогу. Былыя сілавікі з Белпол атрымалі дакументы пра новую ідэю беларускай улады – шматмесячную акцыю пад назвай «Марафон адзінства». Прасцей кажучы, гэта будзе шэраг прапагандысцкіх канцэртаў і іншых мерапрыемстваў у падтрымку Лукашэнкі. Ужо прыдуманы і лагатып да марафона. Выглядаць ён будзе вось так. Дарэчы, узначальваць падрыхтоўку да гэтага марафону будзе лукашэнкаўская нявестка, жонка яго сярэдняга сына Дмітрыя Ганна, вядомая цяпер пад псеўданімам Ганна Сялук. Агулам жа ў аргкамітэт па правядзенні гэтай паказухі ўваходзяць амаль усе топ-чыноўнікі: віцэ-прэм'ер Петрышенка, міністр спорту, культуры, аховы здароўя, унутраных спраў, інфармацыі і гэтак далей. А таксама лукашэнкаўская прэс-сакратарка Наталія Эйсманд і яе муж, кіраўнік БТ Іван Эйсманд. Але самае цікавае тут даты гэтага марафону, бо прыглядзеўшыся да іх можна зразумець, калі ў Беларусі пройдуць наступныя выбары прэзідэнта. Афіцыйна дату пакуль не агучвалі, але ж глядзіце, што цікава. Пачынаецца гэты марафон 17 верасня, у нядаўна прыдуманы Лукашэнкам Дзень народнага адзінства, а скончваецца 24 лютага 2025 года. У гэты дзень запланаваны вялікі святочны гала-канцэрт. Выглядае дзіўнавата, бо 24 лютага выпадае на панядзелак. Здавалася б, не найлепшы дзень для масавых мерапрыемстваў. Ну і да ўсяго іншага, гэта ж гадавіна паўнамаштабнага ўварвання Расіі ва Украіну. Але ж усё проста. Падобна, што гэта будзе не проста канцэрт, а святкаванне Лукашэнкам сваёй перамогі на прэзідэнцкіх выбарах. І гэта пацвярджае, што выбары якраз пройдуць у нядзелю 23 лютага. Сам жа Лукашенко сёння наведаў Віцебскі дзяржаўны універсітэт. На апошняй нарадзе па адукацыі ён анансаваў свае вялікія гастролі па навучальных установах. Ну і вось цяпер першая паездка. Ці правільней сказаць палёт, бо прыбыў Лукашенко на верталёце. Прычым прыехаў ён яўна ў гуморы, бо калі рэктарка Багатырова расказала пра новыя спецыяльнасці, Лукашенко адразу жа ў самым прамым сэнсе даколупаўся да яе словаў. А вот назад вернуться. Да. Гуманитаристики и языковых коммуникаций. Вот это матерное слово. Это как это вот понимать? Ну вот придумали филологи. Придумали филологи, это матерное такое вот Владимир слово. Борисович, что это? Это те, кто при помощи языковых навыков гуманитарии выстраивают коммуникации. Я так понимаю. Переговорщик. Там мы готовим переводчиков, экономистов. Сдвоенная специальность. Там мы готовим 7 языков, даже китайский язык. Мы преподаем отдельной специальностью, потому что есть большой спрос на этом факультете. То, что вы говорили, локтями толкаться, учиться на рынках, выстраивать. Это как раз гуманитаристика. Локтями толкать. Знаете, я почему обратил внимание на это? Мы иногда, знаете, умничать начинаем на ровном месте. Умничать начинаем, вот лишь бы показаться какими-то модными, не ретроградами. Увогуле, незразумелае слова так зачапіла Лукашэнку, што, магчыма, пасля гэтага візіту факультэт увогуле перайменуюць. Просто паглядзіце гэты кавалак до конца. Нет, надо назвать это гуманитаристикой. Ну пусть это будет пропаганда, агитация. Александр Григорьевич, если Вот бы вы я на видели... Игоря смотрю, он там свою пропаганду развернул на всю страну, и никто на него уже не плюет. Никто. Поэтому я к тому, что надо быть попроще, чтобы нас люди понимали. Но если главный идеолог страны не понимает, что это факультет такой гуманитаристики, говорит, что-то локтями толкаться, ну так напишите там что-нибудь уже ближе к локтям. Александр Григорьевич, раньше этот факультет назывался филологический. Ну, к чему вы пришли? А потом мы открыли 2 новых специальности – переводчиков-экономистов. Ну. И сказали, ученые сели, посидели, подумали, но тот, что они предложили вариант, он был совсем матерный, совсем плохой. А этот уже средний такой. Это средний, да. Да. Ну, я не критикую, но надо как-то, чтобы понятно. Физическая культура и спорт, ну это понятно. Да. Физруков готовим и тренеров. А сустрэча са студэнтамі пачалася з выканання беларускага гімна. Праўда, яго спявалі ўсе, акрамя уласна Лукашэнкі, які так і прастаяў закрытым ротам, а пасля нарадзіў яшчэ адзін, на яго думку, вясёлы прыкол. Понятно. Одни ябаськи, как называют нас, собрались, все знают слова гимна,
Даже начальники все пели. Затым жа ён выступіў з традыцыйнай прамовай, у якой папалохаў і вайной, і кепскім захадам, а пасля пачаліся пытанні ад студэнтаў, і там ужо Лукашэнку панесла на поўную. Ён зноў пахваліўся, як правільна ўсё зрабіў падчас пандэміі кароны, расказаў пра любімую страву сваёй маладосці, гэта малочны суп з рысам, і параіў моладзі не ехаць у сталіцу. Цытата: «У Мінску цесна. Ты чужы». Акрамя таго, ён зноў падзякаваў сваёй цешчы за тое, што пайшоў вучыцца не на журналіста, а на гісторыка. Цытата: «Цешча малайчына. Гэта другая маці». Таксама Лукашенко расказаў, што не карыстаецца мабільнікам. Цытата: «Ці ёсць у мяне мабільны тэлефон? Няма і ніколі не было па многіх прычынах. Па-першае, мне гэта не трэба. Для таго, каб перагаварыць, у мяне ёсць служба бяспекі. У яе ўрадавая сувязь і ўсе тэлефоны. Трэба, яны мне дакладуць і я перагавару. А дома ў мяне сядзяць, тыкаюць у гэтыя тэлефоны. Ну што там, кажу, пішуць гэтыя тыя. Хуценька мне пачытаюць і гэтак далей. Ну і другое, бяспека. Таму я тэлефонам не карыстаюся і мяне не цягне, таму што ёсць каму». Канец цытаты. Праўда, таксама адзначым адзін сумны і паказальны момант. Калі ва ўсім свеце універсітэты гэта цэнтры вальнадумства, свабоды і дзёрзкасці, то ў Беларусі ўсё якраз наадварот. Тут за вальнадумства можна ў лепшым выпадку вылецець з вучобы, а ў горшым дык і ўвогуле трапіць у калонію. Ну і на падобныя сустрэчы таксама прыводзяць адмыслова падабраных персанажаў, як мінімум з БРСМ у анамнезе. Так і цяпер ад віцебскіх студэнтаў прагучала роўна 0 вострых пытанняў для Лукашэнкі. Памёр адзін з найлепшых спартсменаў 20-го стагоддзя, барэц Аляксандр Мядзведзь, трохразовы алімпійскі чэмпіён, які нават прызнаваўся найлепшым барцом вольнага стылю ў гісторыі сусветнага спорту. Ураджэнец Украіны, ён застанецца ў гісторыі як легендарны беларускі спартсмен і бадай адзін з самых пазнавальных прадстаўнікоў Беларусі ў свеце. Але ж беларусам ён не быў ані этнічна, ані палітычна. Савецкі Саюз даў Мядзведзю ўсё, і гэта заканамерна прадвызначыла яго разуменне, што такое добра, а што такое дрэнна. Ён лічыў сябе савецкім чалавекам і заўсёды падтрымліваў уладу, якой бы яна ні была, як у часы СССР, так і ў часы незалежнасці. Падчас пратэстаў 20-го года пазіцыя Мядзведзя была таксама адназначнай. За Лукашэнку, вядомаму спартсмену, было 86 гадоў. Смех скрозь слёзы. Міністэрства працы паведаміла пра рост пенсіі ў Беларусі. Цяпер па звестках чыноўнікаў за жнівень сярэдняя пенсія ў нашай краіне складае 813 рублёў і 25 копеек. Прычым па афіцыйных падліках сярэдняя пенсія нават вырасла і цяпер ажно на 1 рубель і 61 копейку большая, чым месяц таму. А былая кіраўніца Мінпрацы, а цяпер дэпутатка Ірына Касцевіч расказала пра сярэднюю працягласць жыцця ў Беларусі. Па яе словах, у 23-м годзе гэтая лічба склала 74,6 года. Але ж наколькі гэтая заява праўдзівая, сказаць цяжка, бо пасля каранавіруса Белстат засакрэціў і даныя па працягласці жыцця і лічбы пасмяротнасці. Апошні раз звесткі публікаваліся ў 19-м годзе. Тады сярэдняя працягласць жыцця мужчын у Беларусі складала каля 64 гадоў, а жанчын каля 78. Страляніна адбылася ў Гродні. Там АМАП прымяніў зброю. У міліцыю патэлефанавалі жыхары пасёлка Паўднёвы. Яны паведамілі, што 52-гадовы мужчына паводзіць сябе неадэкватна і прыстае да людзей. Калі на месца прыбылі міліцыянеры, мужчына, як паведамляецца, пачаў пагражаць ім нажом. Тады сілавікі выклікалі падмацаванне ў выглядзе байцоў АМАП. Тыя прыбылі ў поўнай экіпіроўцы і заўважылі, што гарадзенец п'яны, на што той адказаў: «Я не п'яны, я толькі пачынаю». На відэа, якое апублікавала Міністэрства ўнутраных спраў, відаць, што мужчына стаіць з ножом у руцэ на ганку свайго дома і пагражае сілавікам парэзаць камусьці горла. Пасля гэтага ён пачаў рухацца ў бок групы захопу, і міліцыянеры адкрылі агонь па нагах гумовымі кулямі. Прычым мужчына, нягледзячы на раненне, не ўпаў, а працягнуў стаяць і мацюкаць сілавікоў. Але ў выніку яго угаварылі кінуць нож, каб можна было апрацаваць раны. Паведамляецца, што гэты чалавек раней ужо быў судзімы за наўмыснае прычыненне менш цяжкага цялеснага пашкоджання і меў праблемы з алкаголем. Цяпер жа яго чакае крыміналка за пагрозу гвалту ў дачыненні да сілавікоў і да 7 гадоў калоніі. Пратэсты пад Гомелем. У вёсцы Цыкуны, што знаходзіцца зусім побач з горадам, людзі абурыліся рашэннем мясцовай улады і выйшлі гучна сказаць сваё «не». Прычына простая. Невялікае возера каля вёскі цяпер хочуць аддаць для платных паслуг рэкрэацыйнага рыбаводства. Таксама на возеры з'явіцца цэлы комплекс будынкаў для адпачынку. Прычым падчас так званага грамадскага абмеркавання праекта стала вядома, што ўсё па вялікім рахунку ўжо даўно вырашылі чыноўнікі. Прадпрымальнікі ўжо атрымалі адабрэнне ад уладаў і зарыбілі вадаём,
а мясцовым прапанавалі 80% зніжку на свае паслугі. Жыхары і дачнікі выказаліся рэзка супраць рэалізацыі праекту, бо фактычна возера цяпер забіраюць у звычайных людзей. Цяпер яны спрабуюць спыніць праект, пішуць звароты да чыноўнікаў, збіраюць подпісы супраць забудовы і запісваюць відэаролікі. Падчас сустрэчы з прадстаўнікамі мясцовых уладаў і арандатарамі вадаёма дзясяткі дачнікаў сталі ўздоўж берага возера і скандавалі «Не арэндзе». За ўсімі гэтымі дзеяннямі назірала міліцыя, але ж папярэдне абышлося без затрыманняў. Падзеі 2020 года упісалі ў падручнік па гісторыі Беларусі. Пра гэта расказаў міністр адукацыі Андрэй Іванец. Тэму будуць праходзіць у 10 класе, прычым падаецца ўсё чакана. Пратэсты супраць фальсіфікацыі выбараў і гвалту сілавікоў лукашэнкаўцы называюць спробай дзяржаўнага перавароту. Таксама цікава, што ў падручнік упісалі яшчэ адну падзею, якую прыхільнікі Лукашэнкі з яго падачы таксама лічаць гістарычна важнай – фарміраванне усебеларускага народнага сходу. Адразу дзве дзікія гісторыі. У Ратамцы 6гадовы хлопчык разам з маці праводзілі вопыты з дзіцячым наборам для эксперыментаў. У нейкі момант жанчына дадала спіртазмяшчальнае рэчыва ў ёмістасці з агнём і полымя ўспыхнула так, што прыйшлося выклікаць хуткую, бо яе сын атрымаў апёкі 6% цела. А ў Жлобінскім раёне бацькі хацелі распаліць мангал, але скончылася ўсё бальніцай для іх дачкі. Праз выкарыстанне вадкасці для распальвання на 9гадовай дзяўчынцы загарэлася адзенне. Малая жывая, але атрымала апёкі 20% цела і застаецца пад наглядам медыкаў. А ў Бабруйску аўтамабіль проста сярод белага дня праваліўся пад зямлю. Спачатку дарога знікла пад адным колам і кіроўца з сям'ёй паспелі выратавацца, а затым машына сышла пад асфальт ужо цалкам. Каб яе выцягнуць, прыйшлося выклікаць пад'ёмны кран. На шчасце, людзі не пацярпелі, але што канкрэтна стала прычынай здарэння, пакуль невядома. Звычайна грунт правальваецца пры разгерметызацыі падземных камунікацый. Магчыма, гэта здарылася і цяпер, тым больш, што падобны выпадак здараецца ў Бабруйску ўжо не ўпершыню. Вось такія навіны панядзелка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.